І тоді принц ускочив на свого вірного коня і поскакав вирятовувати принцесу. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Буслик, салют. Ой, я так зачитався, що не зауважу, як ви собралися. Ой, привітання усім. Буслик, откладай свою книжку. У меня тут такое. Ой, цікаво. І що у тебе тут? Ой, справа ў тым, што я і сам пакуль не ведаю. Зараз паглядзім. Топа, спиніся. Ай! Буслик, ты чаго? Напалох у мяне. А ти не полохайся, откажи мне на пытанні. Дзе ти узяв гэтую прыгожую кардоначку, калі не ведаеш, што ў ёй? Яна не твоя? Ай, Буслик, ну гэта доўгая гісторыя. Я нікуды не спяшаюся. Давай, расказвай. Ну, добра. Я праходзіў па калідоры і заўважыў там пакет. А з яго выглядвала гэтая кардоначка. О! Ёячкі, чый гэта быў пакет? Ну, дакладна не ведаю. Мне здаецца, з такім прыходзіць да нас Маша. Ох, і ты улез у пакет Машы і ўзяў адтуль кардоначку? Яна сама на мяне вывалілася. Я толькі крыху пакет зачапіў, а кардоначка раз, і звалілася на падлогу. Я яе падняў і прынёс сюды. Топа, але нельга браць чужыя рэчы. А я і не браў. Я знайшоў. Кажу ж табе, кардонка валялася на падлозе. Топа, але ты бачыў, што яна вывалілася з пакета. Бачыў? Выпадкова? А мог і не ўбачыць. Давай уявім, што не бачыў, а проста знайшоў на падлозе. Так, давай хутчэй глядзець, што там. Топа, гэта кардоначка Машы. Давай не будзем яе адкрываць. Па-першае, я не ўпэўнены, што гэта пакет Машы. Ці мала аднолькавых пакетаў. А па-другое, калі Маша прынесла кардоначку, яна дакладна для нас. Чаму ты так вырашыў, Топа? Бо Маша абяцала зрабіць нам сюрпрыз. Буслик, помніш, яна гаварыла, што ў наступны раз штосьці вельмі цікавае нам раскажа. Ну, помню. Дык Маша абяцала штосьці расказаць, а не прынесці. Ай, Буслик, ну як з табой складана. Думаю, Маша прынесла нам кардоначку і збіралася расказаць, што ў ёй. А мы спросцім ёй задачу. Як? Ну як? Самі паглядзім, што ў кардонцы. І Машы не трэба будзе нам нічога расказваць. Топа, давай лепш пакладзем кардоначку на месца. Куды? На падлогу ў калідоры? А раптам на яе хто-небудзь наступіць? Тады давай дачакаемся Машу, спытаемся, яе кардоначка ці не, і ці для нас яна. Ай, Буслик, ну які ты нерашучы! Пакуль Маша прыйдзе, пакуль мы растлумачым, як усё было, а я зараз хачу паглядзець, што ў кардоначцы. Топа, не трэба! Не хочаш, не глядзі, а мне не перашкаджай. Так. Так. Ну, што там? Так. О, Буслик. Ай-яй-яй-яй-яй, якая класная. Менавіта такая мне і патрэбна. Машинка? Машинка. Яна
я, бо гэта я знайшоў кардонку. Не пабаяўся машынку з яе дастаць. Зараз праверу, ці хуткая яна. Ау! Ай! Ой, Ой, разбілася. Ой, гэта ўсё роўна. Невядома, чыя машынка. Так што, можна яе ціхенька выкінуць, і ўсё. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Топа і Буслік. Добры вечар, Маша. прывітанне. Маша, Молчи. Сябры, а вы не бачылі тут невялікую кардоначку? Такая прыгожа абгорнутая. Молчи, кому кажу. Не, Маша, не бачылі. Шкада. Мне здавалася, яе прынесла. Маша, не расстройвайся. Ну, згубіла ты машинку, якую збіралася падарыць нам. Нічого страшного. У нас машинок, много. Так, а адкуль вы ведаеце, што ў кардонцы была машынка? І гэта тут адкуль? ой, так, Топа, я не буду больш маўчаць. Маша, гэта мы знайшлі твою кардоначку. Так. Нам вельмі захацелася паглядзець, што там. Ну, мы ж памяталі, што ты абяцала зрабіць нам сюрпрыз. Вось мы і адкрылі кардонку. Ну, хлопчыкі, я ад вас такога не чакала. Ой, Маша, даруй, калі ласка. Мы больш ніколі не будзем браць чужыя рэчы. Не будем. А дзе машынка, якая была ў кардонцы? А машинка вон на подлозе. Яна такая хуткая оказалася. Раз! И со стола ехала. І разбілася. Маша, а ты теперь нас покараешь? Вы самі сябе пакаралі. Як? Гэтую машынку я бы трактавала, каб падарыць аднаму знаёмаму хлопчыку. Так это был сюрприз не для нас? Для вас таксама. Я збіралася разам з вамі пайсці ў госці да гэтага хлопчыка, бо ў яго вельмі цікавая калекцыя машынак. І гэта была машынка для калекцыі. Менавіта. Ой, Топа, што мы нарабілі? Ну, шчыра кажучы, гэта я нарабіў. Маша, Буслік ні пры чым. Яго можаш браць у госці да хлопчыка. Не, Топа, я без цябе не пайду. Да таго ж і машынкі ў нас няма. Ну і нарабілі вы спраў, хлопчыкі. Ой, Маша, даруй нам. Нам так сорамна. А яшчэ мы без новага сябра засталіся. Спадзяюся, урок пойдзе вам на карысць. А зараз план такі. Гэтую машынку вы з дзядулем паспрабуеце адрамантаваць. Ой, у нас абавязкова атрымаецца. А я пагляджу на вашы паводзіны, і калі вы больш не будзеце сваволіць, я ўсё ж такі пазнаёмлю вас з хлопчыкам і яго калекцыяй. Не сумнявайся, Маша. Мы будем самыми послухмяными хлопчиками, Буслик. Обещаем. Ага. Хочаш, зараз жа спаць пабяжым без мультика. Буслик. Ну, гэта было б вельмі строга. Вы ж усё зразумелі? Ну, так. Так? Так. Тады давайте глядзець мультфільм. Ну, Буслик. А зараз мы, як самыя паслухмяныя дзеткі, бяжым рыхтавацца да адпачынку. Чысцім зубкі, мыем тварыкі і адпраўляемся ў свае ложачкі. Салодкіх сноў! Дабраныч, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў ляскі, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія
машины ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засынай.